Сегодня мы вам расскажем про топ-20 самых популярных авто ў Беларусі і пра новы парадак разліку бальнічных. Не прапусціце, бо тычыцца кожнага. І вашай увазе гісторыя трылер, як правалілася суперагентка КДБ, якая працавала ва ўкраіне пад асабістым кантролем Александра Лукашэнкі. А таксама раскажам пра жахлівае надвор'е. Нас чакае самае моцнае пахаладанне. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Трагедыя на шашы Менск-Мікашевічы. Сёння раніцаю ў Уздзенскім раёне сутыкнуліся аўтамабілі Nissan і УАЗ. Паводле звестак ДАІ, пасля удару легкавік адкінула на раздзяляльную агароджу. Кіроўца і пасажыры Ніссана пакінулі салон, каб агледзець пашкоджанні. І менавіта ў гэты момант адбылося непапраўнае. На адну з жанчын, якая стаяла на дарозе, наехаў мікрааўтобус МАЗ. Ад атрыманых траўмаў 60гадовая пасажырка загінула на месцы. Цяпер следчыя высвятляюць усе абставіны здарэння і прычыны, праз якія кіроўца мікрааўтобуса не заўважыў пешахода. Амаль смяротная доза алкаголю і адсутнасць правоў кіроўцы. У Дрыбінскім раёне работнікі ДАІ спынілі аўтамабіль «Опель», кіроўца якога паставіў антырэкорд цвярозасці. Агляд паказаў 2,5 праміля алкаголю ў выдыханым паветры. Высветлілася, што 38гадовы мужчына на агул не меў права садзіцца за стырно. За паездку ў стане цяжкага ап'янення парушальніку давядзецца заплаціць каласальную суму – больш за 9 000 рублёў штрафу. Акрамя таго, мужчыне забаранілі атрымоўваць пасведчанне кіроўцы найбліжэйшыя 5 гадоў. ДАІ нагадвае, такая канцэнтрацыя алкаголю робіць чалавека за стырном смяротнай пагрозаю для ўсіх удзельнікаў дарожнага руху. Ранішні пажар у Віцебску ледзь не скончыўся трагедыяй. Сёння на праспекце будаўнікоў загарэлася кватэра на першым паверсе 5павярховіка. Гаспадара памяшкання ратавальнікі знайшлі на гаўбцы. Мужчына быў у прытомнасці, але апынуўся ў пастцы і не мог выбрацца самастойна. Работнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў эвакуявалі яго праз ахоплены агнём пакой і перадалі брыгадзе хуткай дапамогі. Адначасова з гэтым дапамога спатрэбілася жыхарцы кватэры, што паверхам вышэй. Праз моцнае задымленне жанчыну выводзілі ў адмысловай масцы. Абодва пацярпелыя цяпер пад наглядам лекараў. Агонь жа аператыўна зліквідавалі. Паводле папярэдняй версіі, прычыну пажару сталася банальная неасцярожнасць пры курэнні. Шкодная звычка, што ледзь не каштавала жыцця дваім чалавекам. За мінулы год у нашай краіне былі прададзеныя амаль 75 000 новых аўтаў. Безумоўным фаварытам стаўся айчынны брэнд BLG, які закапіў 30% рынку. Следам ідуць Лада і Джілі. Цікавы факт, на 4-м месцы апынуўся кітайскі біт, які афіцыйна нават не мае імпарцёраў Беларусі. У дзесятку лідараў таксама ўпершыню трапілі прэміяльныя брэнды, такія як Voya, Li Auto і нават BMW. Сапраўдным народным аўтам стаўся красовер BLG X50. Яго набылі больш за 11 000 пакупнікоў. Наступныя пазіцыі трымаюць седан S50 і мадэль X70. Расійскія Веста і Гранта пакуль у пяцёрцы, але іх актыўна выціскаюць высокатэхналагічныя навінкі. Тренд года відавочны – 14 з 20 папулярных мадэляў. Гэта красоверы, а кожны трэці аўтамабіль у топе – электрычны або гібрыдны. Урэшце маем наступнае. Беларускі рынак канчаткова развярнуўся ў бок Кітаю і айчыннай зборкі. Ужо з сённяшняга дня ў Беларусі пачалі дзеяць сур'ёзныя папраўкі ў разліку сацыяльных дапамогаў. Змены закрануць літаральна кожнага, ад тых, хто проста пайшоў на бальнічны, да маладых маці, якія рыхтуюцца да дэкрэту. Галоўнае новаўвядзенне. У разліках цяпер афіцыйна ўлічваецца служба ў войску і сілавых структурах. Для гэтага ў дакументах з'явіўся адмысловы код, які фіксуе такія перыяды. Напрыклад, калі чалавек служыў у войску або ў сілавых органах, гэты час цяпер залічваецца ў страхавы стаж. А стаж уплывае на памер як бальнічнага, так і дэкрэтных выплатаў. Пры гэтым самі месяцы службы не будуць уключацца ў разлік сярэдняга заробку, каб выплаты не паменшыліся праз тое, што чалавек у гэты час не атрымліваў звычайнай зарплаты. Раніцаю 27 студзеня ў Кіеве была затрыманая 35гадовая беларуская журналістка. Як высветліла СБУ, для яе журналістыка была толькі зручнай шырмаю. Паводле украінскіх спецслужбаў, жанчына супрацоўнічала з КДБ Беларусі яшчэ з 2015 года. У сваю чаргу выданне «Наша Ніва» даведалася, што вядзецца пра Інну Кардаш. З аператыўных матэрыялаў СБУ вынікае, што ейную кандыдатуру на шпіёнскую дзейнасць асабіста ўзгадніў Александр Лукашенко.
Лукашенко. Гісторыя-трылер. Вашай увазе. Шлях Інны Кардаш ва ўкраіне пачаўся ў 2020-м, калі яе накіравалі з Менску для глыбокага пранікнення. Кардаш працавала на канале 112, які належаў Віктару Медведчуку, а пасля яго закрыцця уладкавалася ў агенцтва «Інтэрфакс Украіна». Гэта давала ёй ідэальны доступ да палітыкаў, вайскоўцаў і замежных дыпламатаў. Служба бяспекі Украіны апублікавала унікальныя аўдыёзапісы размову Кардаш з ейным куратарам. Гэтыя файлы раскрываюць шакавальныя дэталі. Напрыклад, куратар пераконваў агентку, што пастанову аб яе працы прымаў асабіста Александр Лукашенко. Через одного человека принимает решение о вас признать самый первый человек нашей страны. То есть у нас 3 человека, которые будут знать только о вас. И можете книжки, даже если вы видите, я думаю, поймете, о чем я говорю. Это не классика, а это именно то видео. Вот, именно безопасность, которая безопасность, с точки зрения безопасности нашей. Есть опыт и есть и поддержка первого лица вообще нашей страны. За такую шпіёнскую камандзіроўку ва ўкраіну Кардаш прапанавалі заробак 3000 еўраў штомесяц. Представьте, что вы находитесь в долгосрочной командировке, то ежемесячно, в зависимости от того, что как есть, я предлагаю вам 3 евро для начала. 1000 евро. Таксама куратар з КДБ загадваў ёй знішчаць тэлефоны, скідаць іх да завадскіх наладаў і літаральна разбіваць ушчэнт, абяцаючы 3-разовую кампенсацыю выдаткаў. Брался на заводских настроек и случайно просто разбил его все. Да, конечно, зачем? Ты представь, ты едешь туда и будешь все настроек, а тем более ты говоришь, что у тебя квартире, ты работаешь в наблюдением. На відэа СБУ Кардаш хваліцца сваім 10-гадовым вопытам працы ў спецслужбах і ўменнем абыходзіць дэтэктар хлусні. Яна сцвярджала, што мае фізіялагічныя асаблівасці. Напрыклад, што на ейных пальцах не выдзяляецца пот. Жанчына спрабавала ўладкавацца ў адно са штабных падраздзяленняў вайсковай выведкі Украіны, спадзяючыся, што яе падрыхтоўка дазволіць падмануць украінскіх афіцэраў. Аднак менавіта на гэтым этапе яна трапіла пад поўны кантроль уласнай бяспекі ГУР. Замест таго, каб адразу арыштаваць шпіёнку, украінскія спецслужбы пачалі з ёю аператыўную гульню. Кардаш думала, што здабывае сакрэты, а насамрэч перадавала ў Менск старанна падрыхтаваную дэзінфармацыю. КДБ Беларусі атрымліваў так званыя сакрэтныя дакументы, якія былі хлуснёй ад пачатку да канца. Інну Кардаш затрымалі каля ейнага дому ў Кіеве. Пры ператрусе ў кватэры знайшлі дыктафон і смартфон з доказамі ейнай дзейнасці. Цяпер ёй пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. На гэтым гісторыя вакол Інны Кардаш не заканчваецца. Міжнародная осень супольнасць «Інформнапалм» публічна звярнулася да галоўнага ўправлення выведкі, Міністэрства абароны Украіны ды іншых украінскіх дзяржаўных інстытуцыяў. Аўтары звароту заклікалі разгледзець магчымасць абмену затрыманай ва ўкраіне паводле абвінавачвання ў шпіянажы беларускай журналісткі Інны Кардаш на Дзяніса Івашына, беларускага журналіста і галоўнага рэдактара беларускай рэдакцыі «Інформнапалму», які застаецца ў зняволенні ў Беларусі з 2021 года. У «Інформнапалме» нагадалі, што Івашына засудзілі на 13 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму за журналісцкія публікацыі і осень даследаванні. Яго прызналі палітычным вязнем. У супольнасці падкрэсліваюць, Івашын займаўся журналісткай і аналітычнай дзейнасцю, папярэджваючы пра рызыкі ўзмацнення расійскага ўплыву ў Беларусі і выкарыстанні беларускай тэрыторыі ў вайсковых мэтах. У Беларусі працягвае дзейнічаць аранжавы ўзровень небяспекі з-за неспрыяльных пагодных умоў. 29 студзеня ў чацвер у многіх раёнах рэспублікі, а таксама ў Менску чакаецца галалёд, на дарогах галалёдзіца. Як паведамляе Белгідрамет, неспрыяльную абстаноўку фармуюць атмасферныя франты цыклона Леоні, які з 27 студзеня паступова губляе актыўнасць. Аднак па-ранейшаму ўплывае на надвор'е ў рэгіёне. Асноўная небяспека звязана з паступленнем вялікага аб'ёму цёплага і вільготнага паветра, з-за чаго ападкі выпадаюць у змяшанай фазе у выглядзе снегу, мокрага снегу і дажджу. Пры слабаадмоўных тэмпературах гэта прыводзіць да ўзнікнення галалёдных з'яў. Аранжавы ўзровень небяспекі ў краіне захоўваецца ўжо 3 сотні. У асобных раёнах магчымы ледзяны дождж. Ападкі, пры якіх кроплі дажджу, праходзячы праз халодны пласт паветра, замярзаюць і ўтвараюць на паверхнях ледзяную скарынку. Гэта можа прывесці да ўскладнення дарожнай абстаноўкі і падзення дрэў і пашкоджання камунікацый.
Аднак гэта толькі пачатак. Ужо з 30 студзеня нас чакае сапраўдны кліматычны удар. Скандынаўскі антыцыклон зацягне ў краіну студзёнае паветра з Карскага мора. Пік халадоў прыйдзецца на выходныя. У ноч на нядзелю слупкі тэрмометраў абваляцца да мінус 27, а ў пачатку наступнага тыдня месцамі чакаецца ніжэй за 30 градусаў марозу. Гэта можа стаць самым моцным пахаладаннем сезона. Рыхтуйце цёплую вопратку і беражыце сябе. Зіма вырашыла паказаць сапраўдны арктычны характар.